Усяго у армейских гульнях армии 2019 збяруць удзел звыш 5000 чалавек з 37 краін свету. Спаборніцтвы праходзяць на тэрыторыі 10 дзяржаў. У Брэсце сабраліся прадстаўнікі 21 краіны: Беларусь, Россия, Казахстан, Сербия, Венесуэла, Зімбабве, Шры-Ланка, Марокко, Китай, В'етнам і іншыя. На базе полигона Брэсцкай 38-й десантно-штурмовой бригады лепшыя снайперы свету спаборнічаюць у конкурсе професійнага майстэрства «Снайперскі рубеж». Конкурс уключае 3 асноўныя этапы: індывідуальны залік, парны і снайперская эстафета. Падчас другого этапа конкурсу снайперскія пары выконваюць 7 практыкаванняў, напрыклад, дагані, прымірашэнне і стральба вынасам з кропкі прыцэльвання. Для прадстаўнікоў розных краін удзел у гэтых спаборніцтвах унікальны вопыт ад стральбы з новай зброі да незвычайнага ландшафту. Хорошие результаты. Мы второй раз землей. Были в прошлом году тоже. Но хороший результат, но у нас нет такие винтовки. Очень большой ветер. У нас нет такой. Это проблема за нас. И проблема была, что не были эти винтовки. Наперадзе яшчэ адзін этап спаборніцтваў – снайперская эстафета. Каманды ад 4 краін-удзельніц выканаюць практыкаванне снайперскі біятлон з перадачай эстафеты. Па-за залікам пройдзе яшчэ адзін этап – снайперская дуэль з водных пар. Закрыццё спаборніцтваў снайперскі рубеж і палярная зорка пройдзе 15 жніўня.